Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне з нашым чарговым шаноўным госцем, палітычным аглядальнікам радыё Свабода Юрыем Дракахрустам. Добрый дзень, спадар Юры. Прывітанне, Зміцер, прывітанне, шаноўныя гледачы Еўрарадыё. І заклікаю ўсіх шаноўных гледачоў Еўрарады і не толькі подписываться на YouTube канал Радыё Свабода, дзе спадар Юры апошнім часам вельмі ўвогуле грунтоўныя такія записывае, бярэ інтэрв'ю, з задавальненнем заўсёды гляжу, а апошнім часам дык увогуле вы там троху памянялі фармат, вельмі цікавы, так что раю ўсім подписываться, не забываюся подписываться на YouTube канал Еўрарадыё. Ставьте падабайкі, націскайте на звоночек и расширывайте, пишите свои комментары. Ну что, спадар Юры, давайте почнем с такого самого свежего и актуального на международной такой платформе, с агульной такой просторы, что здарылася. Это, безумоўно, вынік выборов у Венгрии. Але давайте поглядим на гэта с нашего белорусского глобусу. Что гэта означает, як вот для нас, для белорусов, с одного боку, як для режима Лукашенко, так и для дэмсілаў. Ну, ведаеце, может быть, парадоксальна гучыць, не так і шмат што зменіцца. Па-першае, можна пачаць з таго, што ўсё ж таки зменіцца. Я думаю, што зразумела скончацца, прынамсі на пэўны час, візіты міністра замежных справаў Угоршчыны. Спадар Сіярта даволі часта ў Менск ездзіў і удзельнічаў ва всякіх прапагандысцкіх мерапрыемствах беларускага боку. Ну, я думаю, што новы міністр наўрад ці будзе так дэманстраваць як бы цеплыню стаўлення да беларускіх уладаў. Што тычыцца, скажем, дэмакратычных сілаў, ну, я не выключаю, што, магчыма, могуць адбыцца нейкія сустрэчы, хаця варта сказаць, Ціханаўская сустракалася з Орбанам. Прынамсі, одна сустрэча была. Так што в этом сэнсе, ведаеце, маляваць Орбана такой, як бы там, так сказать, реінкарнацыі Кремля, ну, это не зусім так. Напрыклад, што тычыцца амбасадара, наўрад ці амбасадар будзе адкліканы з Менску. Так, толькі фактычна дзве еўрапейскія краіны пасля 2020 году накіравалі амбасадараў еўразвязу, это Угоршчына і Словаччына, наўрад ці адклічуць. Я, дарэчы, глядзеў статыстыку, гандаль паміж Беларусю і Угоршчынай, он не такі інтэнсіўны. Здавалася, вот это аплот, так сказать, там, прорасійскасці в Европе, ну, часткова так, але вот что тычыцца Беларусі, то это даволі парадоксальна, но галоўныя партнеры, вы ж ведаеце, хто гандлёвыя галоўныя партнеры Беларусі в Европе, в Еўразвязе? Польша, Літва. Самыя зацятыя, так бы мовіць, адепты санкцыяў. Ну, такі парадокс. Але я думаю, что, конечно, это, ведаеце, я думаю, это и в Европе, и адносна Беларусі, я бы сказал, больш такие ідэалагічныя наступствы, тому что Орбан увасабляў сабой ідэалагічную альтэрнатыву Брюсселю. Ён як бы падкрэсліваў, што ў нас зусім іншыя падыходы, у нас іншыя бачанне, чым вельмі падабаўся Трампу. Колькі у Трампа таксама такое же бачанне. Вось. І в этом сэнсе і ў Менску это ўспрымалася, ну, вот як голас сапраўднай Европы. Вот это вот там всякая вот такая вот кепская Европа, всякие там фон дер Ляйен. А тут вот сапраўдны голас, так бы мовіць, народной Европы. Ну, вот. Теперь этого голоса не будет. Вот. Ну, чисто практычным плане, я думаю, что новое кіраўніцтва Угоршчыны прыме 20-й пакет санкцый Еўразвязу, тым ліку і адносна Беларусі. Я думаю, что яны дадут зеленое светло вот этому велизарному пакету дапамоги Украине 90 миллиардов евро.
Хаця магчыма, в адказ на пэўныя крокі Украіны насустрач з той же дружбай. Вось таму што я вот, напрыклад, звярнуў увагу, была заява, ну хутчэй за ўсё, нового прэм'ера Мазьяра, які сказаў, што да, мы як і весь еўразвяз мяркуем, што трэба адмовіцца ад расійскіх энерганосьбітаў у 2035 годзе. У Евразвязе ідуць размовы про 27, а так 35 это как бы с сённяшняга дня это уже так 9 гадоў, там за той час як той байцы Хаджина Средина, ці шахці і шакці ці вось. Так что сказать, что это будзе вот как бы люстэркавая адбітак Орбана, все дзе Орбан так, а вот Мазьяр будзе не, і наадварот, не зусім. Не зусім. Вось, так што паглядзім, будзем глядзець. Я, дарэчы, звярнуў увагу, Лукашенко павіншаваў, выказаў спадзяванне на тое, што як бы все будзе добра в адносінах. Цікава кантраст з рэакцыяй Трампа. Трампа там падышлі да яго журналісты, і он там і пра папу рымскага, і пра НАТО, і пра Іран, зразумела. І было пытанне, так а как Угорщина-то поживает там? Он просто повернулся, сел в вертолет, улетел. Так само отказ. Ну так, да. Ну что-то как-то Венсу не шанцуе с так вот с этими визитами, падтрымками, увогуле перамовамі і падвышэннем свайго палітычнага нейкага такога статусу. Калі ўжо про гэта заговорили, перамовы паміж Іранам і ЗША пры Венса і пры пасярэдніцтве Пакистана. Як вы ацэньваеце гэта? Як это зменіць сітуацыю, дакладней, вот не то, што адсутнасць гэтых вынікаў гэтых перамоваў? Это вельмі складана сказаць. Але, ведаеце, вот эксперты гавораць, так сказать, которые памятаюць гістарычны кантэкст, што Іран дзесяцігоддзямі не пагаджаўся на прямыя перамовы са Злучанымі Штатамі. І нават калі, так сказать, вот быў этот медовы месяц, так сказать, медовы час, калі при Обаме там было пагадненне паміж Европой, там была Европа, Россия, Китай, Злучаныя Штаты и Иран, но это были не прямые перамовы, прямых перамоваў не было. А зараз иранцы пагадзіліся на прямыя перамовы. Ну так, першы раунд скончыўся нічым, ну так это ж не значит, что это будзе як бы так заўсёды. Абодва бакі такія жорсткія перамоўшчыкі. Вайна не скончылася. Ну, это не значит, что як бы все расставленные кропки, что там, я не ведаю, Иран перамог, ці Злучаныя Штаты перамаглі. Змаганне працягваецца. Колькі оно будзе працягвацца, ў якіх формах, потому что пакуль там не страляюць. Але Трамп зрабіў свой ход, он заблакаваў протоку. Ну, паглядзім, чым это будзе скончыцца. Я бы не казаў, вот не ацэньваў цяперашнюю сітуацыю як канчатковую чыюсьці паразу. Іран не прайграў. Ці выйграў ён? Не ведаю, невядома. Пакуль, я думаю, этого просто нельга сказаць. Это яшчэ працэс. Але на фоне вось гэтых заяваў Трампа аб блакіроўцы амерыканскімі войскамі той же самой Армузскай праліву таго падскочылі кошты на нафту, і гэтыя кошты, вось гэтыя праблемы нафтавыя, якія чакаюць. Я уже чытаў інфармацыю, што маўляў, магчыма, што праз колькі дзён будуць адмяняцца авіапералёты, потому что не хапае авіяцыйнага паліва, запасы скончацца з-за вось гэтай сітуацыі. Як гэта можа паўплываць, кошты выраслі на нафту, на магчымасці России далей уздзейнічаць на Беларусь, ціснуць на Европу і браць удзел у далейшай накруткі вайны ва Ўкраіне?
Ну, слушайте, это как бы политика Трампа, которую он в своей книжце про сделки, дилы, угоды, и он сформулировал. Я доводжу до края, а потым альбо дамагаюся свайго, альбо саступаю, альбо адыходжу. И в этом сенсе вот теперешняя ситуация не означает, что Трамп вот теперь он заблокаваў пролив, протоку, и будет эта блокада 5 годов. Зусім не. Пригадайте, як он с этими тарифами. Я ввел тариф такой, а потом снизил, а потом домовился, а потом и снова поднял. Так что ён будзе глядзець на рэакцыю, он будзе глядзець на рэакцыю Ірану, он будзе глядзець на рэакцыю іншых краін, хто больш пацерпіць. Калі акажацца, што ну все зусім кепска, ну ведаеце, ёсць такая формула прыгожая. Мы их провучили. И вот этим война скончится. Мы их провучили. Мы им показали их место, мы им преподали урок. И что? Это мы перемогли. Вот меня бы не здзівіла, калі это скончыцца так. Хіба ў мінулым годзе это скончилось не так. Врезали бомбой, ударили по там этому самому какому-то сховищу ядерному, сказали, все, мы знищили программу. А сёлета высветлілася, што не зусім знішчылі. Ну, не зусім знішчылі, да, і што? Я разумею, што это вельмі такой стыль незвыклы для нас, ну, для мяне. Ну, он мае права на існаванне. Урэшце рэшт, Трамп свой бізнес вот так гадамі вёў, ну і нічога, ну не разарыўся. Ну, палітыкай так займацца, конечно, так это круто, ну занимается, он занимается так. И в этом сенсе, вот ведаеце, некие вот дзеянні, вот я кажу, казаць, что и вот он так будзе ісці до конца, а зусім не абавязкова. Хутчэй нечым так. Ён яшчэ будзе одно перемирие, еще раз скажет, что мы все-таки знішчым их цивилизацию, а потом не, ну шкада цивилизацию. Вот таких фазаў, может быть, ну поглядите, як идут мирные перамовы по Украине. Ну они ж так и шли вот такими хвалями. Ці это тарифная война. Этот человек так ведзе палітыку. Спадар Юрый, давайте вернемся изноўку до вынікаў выбораў ва Угоршчыне. Дакладней трошечку далей пойдзем. Ужо абвешчана, што нібыта Мадзяр свой першы замежны візіт будзе здзяйсняць у Польшчу. І мы тут з таким паўжартам, а можа не паўжартам, разважалі на гэтую тэму з Евгеном Магдам, які вот быў перад вами, і размова тут з ім была. І ён кажа, што гэта добрая магчымасць для офіса Святланы Тихановскай, для яе самой зладзіць, скарыстацца момантам і зладзіць сустрэчу тут у Варшаве з новаабраным кіраўніком Венгрыі, што, маўляў, ну вот будзе ён тут, а у яе добрыя адносіны і з Навроцкім, і з Тускам, можна неяк скаардынавацца і паспрабаваць зладзіць, арганізаваць сустрэчу яе тут у Варшаве. Наколькі, на ваш погляд, гэта рэальна і што гэта дасць? Мне здаецца, это малаімаверным, і не таму, што это наагул малаімаверна, а таму, што ну гэта першы візіт, это как бы такой інаўгурацыйны візіт. Вот. И як бы сбивать его сенс, сбивать его як бы послание. А послание это, что мы европейцы, и мы коммуникуем с нашими соседями. Вось. І некія яшчэ, так бы мовіць, некія іншыя тэмы включаць в гэты візіт, я не думаю. Хаця, як кажу, я не выключаю, што праз месяц, два, паўгады, магчыма, будзе і візіт Тихановскай Будапешт. Всяко бывает. Хотя мы з вами памятаем, што, скажем, сустрэча Тихановскай, першая сустрэча, такая афіцыйная, з Зеленскім, яна адбылася якраз у межах візіту Зеленскага ў Вільню.
Так что тэарэтычна это магчыма, але это не быў першы візіт Зеленскага за мяжу. А тут все-таки вот такие першыя візіты, яны яны заўсёды абмяжоўваюцца тым зместам зместам этой першасці, этой расстановки приоритетов. Я не думаю, что приоритеты спадара Мадзяра уваходзіць Беларусь в, так бы мовіць, першых радках яго парадку дня. Хотя, я еще раз повторю, цалкам магчыма праз пэўны час такая сустрэча. Балазея, кажу, яна з Орбанам сустракалася, ну так чаму ж не сустрэцца з больш праеўрапейскім і менш прарасійскім палітыкам? Ну, сапраўды, можа быть, дарэчы, калі ўзгадалі ўжо Зяленскага, вам не падаецца, што вось гэтае адцягванне, немагчымасць дамовіцца неяк неяк такі з'язджаюць з тэмы, як это называецца, ці не, ці ўсё ж такі, занятыя людзі, Зеленскі найперш, і таму вот это ўсё трошку адкладаецца, ці, можа, увогуле перагледзелі сваю пазіцыю з запрашэннем з-за нейкіх іншых знешніх фактараў? Ну, ведаеце, по шчырасці не ведаю. По шчырасці не ведаю, это, ведаеце, такая свая кухня. Скасаванне візіту 25-го, які, гледзячы па ўсім, все ж таки рыхтаваўся, оно мела такое адценне, што нейкай вот такой раптоўнасці, што штосьці рыхтавалася, а вот раптам не адбылося. Вось, зараз ужо мы з вами размаўляем уже сярэдзіна красавіка, але тым не менш я бы не казаў, што все, значит, украінцы эту тэму закрылі. Цяжка сказаць. Іншая справа, што, ведаеце, тут трэба, я думаю, себе усведамляць одну такую рэч, што ўсё ж таки палітыка Кіева адносна Беларусі, адносна беларускіх дэмсілаў, яна вытворная ад іншай палітыкі Украіны адносна Еўропы, России, Злучаных Штатаў. Это вот не нейкая самастойная лінія. Она атрымалася такой, она меняется, потому что меняется политика адносна вот тых великих гульцоў. Так яна могла и поменяться и там, мы ж бачым все ж таки, шлі перамовы, напрыклад, под эгидай Трампа. А вот теперь они так, выглядае, не ідуць. Як это звязана? Не ведаю. Але не выключено, что, да, в Киеве взяли некую паузу, и мы бачым, что, напрыклад, пакуль нема и прызначення спецыяльнага пасланніка ці спецыяльнага прадстаўніка. Вот таксама, я не ведаю, можа, Евген Магда лепш ведае, так сказать, там некую кухню. Вот факт той, что нема этого призначения, нема визиту. Чаму? Не буду тут спекуляваць. Варыянт, што нейк далі назад, таксама магчымы, але сказаць, што вот 100% ён, я б не стаў. Дарэчы, толькі што прыйшла навіна про тое, што заява Пескова, які сказаў, што Крэмль не будзе віншаваць Петара Мадзяра з абраннем, з перамогай на гэтых выбараў. Цытата: «Мы недружалюбным краінам віншаванне не адпраўляем». Як хутка, бачыце, Венгрыя стала недружалюбнай краінай для Москвы, для России, с аднаго боку, а з другого боку Лукашенко, атрымліваецца, паспяшаўся? Чуйка не спрацавала? Нет. Я думаю, что Лукашенко просто продемонстровал, что он не российский губернатор. Лукашенко продемонстровал, что он не российский губернатор. І гэтай дэманстрацыі віншаваннем дастаткова? Что? Гэтай дэманстрацыі дастаткова вот таким адным віншаваннем? Нет, конечно, но это демонстрация. Это менавіта демонстрация и менавіта гэтага.
Але гэта у такім выпадку мы как бы прымаем да ўвагі, што Лукашенко ведаў, што Москва не будзе віншаваць пераможцу на выбарах у Венгрыі, Мадзяра не будзе віншаваць, і таму ён скарыстаўся. Не факт, не ведаю. Это цяжка сказаць. Это цяжка сказаць. Спадар Юрый, там может быть мы у вас там справы раптоўныя нешта. Я не ведаю, да, какой-то. Давайте мы можа зробім на хвілінку паузу, і я просто перейду в іншае месца. Можем мы это зрабіць? Ну тады не отключайтеся, мы по ходу вы как бы так пераходзьце, ну робім, бачыце, паузу, паколькі мы размаўляем с, як кажуць, з колаў, злавіўшы спадара Юрыя на працы на працоўным месцы, то гэта не заўсёды ну как бы дае магчымасць спакойна размаўляць. Мы-то акурат такі на працы працуем с офісам, а спадар Юрый подключаецца до нас трошку адхіліўшы ад сваіх. Я приношу прабачэнне ад сваіх справаў, да. Ну ўсё бывае, так что ўсё нормально. Таким чынам, вот калі мы вернемся до гэтай сітуацыі, Лукашенко дэманструе вось таким віншаваннем, што ён не расійскі губернатар. Гэта дае яму магчымасць потым працягваць нейкім чынам дыялог, закідаваць нейкія вуды, ці вот для чаго яму гэта трэба? Ну, таму што ён же даўно ж закідвае вуды в Европе. Про тое, што ну давайте размаўляць. Ну вот, зроблена такая невялічкая дэманстрацыя, прычым яна, так бы мовіць, насуперак не толькі Москве, но і Трампу. Я вам апісаў, якая была рэакцыя Трампа. Падобная на масковскую, вот як не дзіўна. Ну, Песков просто выразна сказаў, што мы не хочем. Ну, Трамп просто промолчал. Вот ему задали в лоб пытание, он повернулся, сел в вертолет. Вот. Ну, не ведаю, магчыма, так бы мовіць, в Европе просто не звярнуць уваги на тое, что Лукашенко павіншаваў новага пераможцу, а магчыма і звернуць. Магчыма і звернуць, это таксама складываецца у штосьці. Вось. І магчыма, дарэчы, это и в Вашингтоне могут оценить. При тым, что им самим-то этот вынік не падабаецца, ён и Лукашенко не падабаецца, но, так бы мовіць, вот показал, что не московский губернатор, не российский губернатор. Ну, добро, так сказать, плюсик в карму. Ага. То бок тут ён змог горда ўстаць і зрабіць нешта ці сказаць нешта насуперак і Москве і Вашингтону, вот якія незалежныя, якая у мяне тут палітыка. Ну але як справа дойдзе да галасавання, да прыкладу, ў Саўбезе ААН, то как-то вот это ўсё знікае некуды. Ну так, але ведаеце, я как вот кажу такую формулу, часам это карыстаюцца таким вызначением адносна Лукашэнкі сярэднявечным, что он вассал Москвы. Але ў сярэднявеччы вассал это не раб. И он сапраўды вассал. То есть по галоўных пытаннях, ну да, он как бы Москву слухается. Но сказать, что он вот крок в крок робит, нет. Вот часам демонструя такую свою как бы адносна незалежную. Ну, гэта не ва ўсім, ну, час от часу. И асабліва там, где это, ну, по сутнасці не надта чаго варта, в тым сэнсе, что, ну, это жест. Вот это такі жест, это знак. І... вот я не зусім такі, скажем так. І вось зараз з еўрапейскімі палітыкамі сустракаюцца, ну, ці то засланцы з Мінска, ці то прадстаўнікі дэмсілаў, якія топяць за неабходнасць змены еўрапейскай палітыкі на карысць перамоваў з Лукашэнкам, і кажуць, ну вот бачыце, знакі-то яны паўсюль. Вот Лукашенко падаў знак, павіншаваўшы з перамогай Мадзяра з аднаго боку, з другога боку нарэшце найшоўся пашпарт Статкевіча у СІЗА-1, і яму яго вярнулі, гэты пашпарт. Паўсюль знакі, можна гаварыць з чалавекам ці не? Вот як это ўспрымаць?
Ну, ведаеце, я думаю, что гэтыя знакі, тыя ці іншыя, они, конечно, як бы паляпшаюць сітуацыю для Лукашэнкі, магчыма. Хаця з іншага боку куча знакаў, можна сказаць, зусім адваротнага зместу. Ну, калі вот справа архітэктараў, справа выдаўцоў, яшчэ что-нибудь там размяшчэнне этих станцый радыалакацыйных, якія там расійскія дроны наводзяць. Так что ёсць аргументы і за, ёсць аргументы і супраць, але я думаю, что тут справа ў тым, что палітыкі развязаўскія, они як бы ацэньваюць шмат фактараў. Першую чаргу, я думаю, свае нацыянальныя інтарэсы, так як яны іх бачаць. Вось. І вот такого кшталту жесты, ну, яны як бы, скажем, жесты станоўчага зместу, кшталту віншавання новага прэм'ера, але я не думаю, што яны вырашальныя. Я думаю, что это доўгі працэс выпрацоўкі палітыкі, новай палітыкі, палітыку складана мяняць увогуле. Прасцей давайте рабіць так, як рабілі. Тым больш мы з вами шмат разоў абмяркоўвалі, што вот што называется 100% гарантыі, что вот такая палітыка будзе правільнай, а вот другая, она абсолютно дурная. Ну, нема ні адносна палітыкі ціску, жорсткай абмежаванняў, непрызнання, як і палітыкі ідэалогу і гэтак далей. Таксама вот нельга сказаць, што вот такое трэба зрабіць і будзе шчасце. Шчасця няма, я боюсь, на свеце. Вот. Так что цяжка сказаць. Пакуль, як мы бачым, кардынальна палітыка не мяняецца. Кардынальна палітыка не мяняецца. Дарэчы, таксама, ведаеце, вот это важны фактор, но она тут невідавочна, в які бок это памяняе палітыку. Ну, магчыма, тыя высновы, якія Трамп зробіць адносна Еўропы в сувязі з яе палітыкай адносна вайны ў Іране. І сюды же, дарэчы, і вот эти вугорскія выборы. І ведаеце, я вот подумал, что многие, так сказать, кажут про вот эту как бы вынік этой падтрымки Орбана с боку Трампа, с боку Венса, и что вот як бы Трамп сел в лужину. Трамп вот бегал, так сказать, там кричал, значит, вот Орбан, мой сябра, Венса послал, а в вынику, ага, вот так. И что Трамп повинен быть только расчарованы. Ну, он, конечно, на коротком периоде так, он расчарованы. А на долгим, может быть, и не. А на долгим он может вот сам себе, своему, так сказать, колу, своим выборщикам сказал, но я ж казал, что эта Европа гнилая. Она оказалась, бачите, вся гнилая. Вся. Вот лепший был человек, Витя, и той. И того прокатили. Ну и что? Это лишний раз подтверждает, что ніякіх справаў з імі мець не трэба. Вот якую он зробіць выснову. А он до этой высновы пришел не в сувязі с Орбаном. И тому, магчыма, ён не так уже и расчарованы этими выборами. Потому что агульная линия – это подалей от этой Европы. И подалей от наших гарантыяў ў гэтай Европе. Такой магчыма, я не упэўнены, это, ну, может быть, моя фантазия, моя спекуляция, но я такой сценар, вот такая реакция сутнасная, глыбінная, она вот может быть вот такой. Ну, ёсць такія прыкметы сапраўды, не толькі стаўленне увогуле да Еўропы, да гэтай ліберальнай Еўропы Трампа, але вот заявы пра выхад з НАТО чарговы раз. І калі гэта сапраўды адбудзецца, як гэта паўплывае на, как бы, ну, я не ведаю, на планы, не на планы, увогуле на адносіны паміж Еўропай і Мінскам, ну, у перспектыве.
Складана сказаць. Складана сказаць. Асабліва, ведаеце, выйти-то вот прям наўпрост з НАТО у Трампа не атрымаецца. Справа ў тым, што, здаецца, у 23-м ці 24-м годзе як адчувалі. Кангрэс прыняў адпаведны закон, які вот прэзідэнту просто забараняе выйсці з НАТО. І, дарэчы, аднім з ініцыятараў таго закона быў Марко Рубіо, цяперашні дзяржсакратар. Вот. Но, ведаеце, калі кіраўнік і выканаўчай улады хоча як бы зменшыць, рэдукаваць нейкія адносіны, то он мае такія магчымасці. А акрамя таго, ёсць ключавы момант – это ядерный парасон. А ядерный парасон – это тонкая психологичная рэч. И коли Трамп даст зразумець, что мы этот парасон не открываем, ну, это великие наступствы. Хотя это может быть не некая дамова, не разорвание некой дамовы, ну, просто серия заявок, которая будет означать, что вы уже не под парасоном. Якія наступствы? Цяжко сказать. Тут могут быть наступства и такого кшталту. То есть, может быть, раз у нас раз все залежит от нас, то мы повинны стоять на своих принципах. Калі мы страцім і прынцыпы, то тады у нас ввогуле нічога не застанецца. Вось такі падыход магчымы. Ну, а магчымы падыход, што як бы калі пагроза расце, істотна расце, рэзка расце, за кошт таго, што сілаў абароны робіцца значна менш, што знікае гэты парасон, у першую чаргу парасон, то тады, ну, можа быць, і прынамсі будуць галасы за тое, што давайте как-то дамаўляцца з патэнцыйнымі агрэсарамі, каб яны эту агрэсію не ўчынялі. І я думаю, што магчымыя галасы і такія. І хто з іх як бы пераможа, ну, пакуль это можа быць такое, ведаеце, такі вельмі далёкасяжны прагноз, таму што я ізноў жа паўтараю, вот эта тактыка Трампа, ён як бы вельмі шмат што абазначае, вельмі шмат чым цісне, но как бы не реализуя. Он не прихильник таких, ведаете, ну, я бы сказал, таких чистых стратегий. То есть мы вот вырашили, будем робить так, и як цягнік встал на рейки и попер до конца, пока в тупик не заедет, так сказать. А он не так дейнічае. Он, як бы, як ведаете, як вот кот по кою ідзе, чик-чик-чик-чик, туда-сюда, туда-туда, так сманевраваў, паглядзеў, як сітуацыя мяняецца, адаптаваўся да яе. Вот. І таму, як бы, вот, я не думаю, што і з тым же НАТО он будзе імкнуцца вот какое-то такое канчатковае рашэнне прыняць. Тым больш, што я казаў, што вот просто выйти он просто не можа. А вот как бы ціснуць на Европу можа всякого кшталту жестами, кроками. Ну, с НАТО можа і не выйдзе, з другого боку, як вы слушна адзначылі, такое расчараванне пэўнае ці узмоцненае вынікам гэтых выбараў у Венгрыі у Трампа назіраецца, жаданне адысці троху ў бок і как бы самі тут разбірайцеся з аднаго боку, з другого боку как бы і вот віншаванне Лукашэнкі насуперак Трампу, які, як вы слушна таксама адзначылі, завярнуўся і пайшоў, не хочучы ўвогуле ніяк каментаваць тэму вынікаў выбараў у Венгрыі. Гэта нейкім чынам можа адбіцца на гэтым умоўным перамоўным трэку Вашынгтон-Мінск? Не думаю. Я не думаю. У него своя логика у этого трека. Тут хутчэй можа как-то позиция России отбиться. Ну и я кажу, что мне здаецца, что вот эта демонстрация пэўнай незалежнасці, пэўнае адрозненне ад расійскай пазіцыі, ну, это хутчэй в плюс.
Лукашенку в очах Трампа, при тым, што ему таксама это, так сказать, вынік гэтых выбараў не падабаецца. Ну, ему не падабаецца. Орбану таксама не падабаецца. Я думаю, больш, чым каму б то не было на зямлі. Ну, тым не менш, ён все, так сказать, фасон утрымаў, першым павіншаваў, так сказать, добрыя словы сказаў і так далей. Ну, вот. Так что, не, я думаю, что этот перамоўны працэс будзе працягвацца. Вось. Хотя тут, бачыце, я думаю, важный, конечно, элемент этого перамоўнага працэса – это тое, пра што американцы размаўляюць з Літвой. Вот это цікава, этого мы не ведаем, и, может быть, и не доведаемся. Вот. Но это, дарэчы, таксама вот в рэчышчы вот этих размоваў Трампа, какое кепское НАТО, вот, и что ввогуле нам там няма чаго рабіць. Ну, тут ёсць, конечно, некие механизмы, звязаныя з бяспекай, и калі ім вельмі патрэбна, скажем, этот транзит калійных угнаенняў, ну, яны могуць літоўцам сказаць, што ну, вот, калі вам патрэбны нашы паслугі в сфере обороны и бяспекі, ну, так вот, они не бесплатные теперь. Ці будуць они так весці размову, не ведаю, но могуць. Ну, сапраўды, так, с аднаго боку мы павінны улічваць, што набліжаюцца выбары новыя ў Літве, і там, ну, нібыта варта прытрымлівацца нейкай такой пазіцыі да Лукашэнкі, да рэжыма. З другого боку, тут таксама размовы пра выгады, якія можна атрымаць ад транзіту. З трэцяга боку, вось гэты парасонік вайсковы, які можа ЗША пакінуць. Тут такая шмат варыянтаў, але судзячы па тым, як дзейнічае рэжым у дачыненні да Вільні, можна казаць, што тут как бы рыхтуецца нейкая з двух бакоў глеба для пагаднення там ці змены адносінаў. Складана сказаць, таму што, ведаеце, Менск, ён в дадзеным выпадку робіць такія как бы невеличкие и двухсенсовные кроки. Ну вот, скажем, частку фуров выпустили. Несколько месяцев фуры просто стояли. Лічильник как бы капал, а вызволить их никак не атрымлівалася. Ни протестами Вильни, ни подтримкой Еврозвяза, никак. Приехал Коул нас рассудит, так сказать. Вот. И Коул процесс запустил, но не всех. Яшчэ, я так разумею, стаять. Тое самае з, напрыклад, балёнамі. То іх зусім нібыто амаль не было. А вот цяпер ізноў паляцелі. Вот там на некалькі гадзінаў затрымалі віленскі аэрапорт і зноў закрылі. Вот і зноў, як бы мовіць, міграцыйны поток пайшоў. Может быть, тому, что тепло робится, уже красавик. Зимой там, по-моему, были месяцы, когда было просто 0. Ну, теперь не зима. Вот. Але я глядзеў вот статыстыку параўнанні з мінулым годам, здаецца, нават вышэй было вот в сакавіку сёлета и сакавік 25-го крышечку вышэй. Что это означает? Тяжко сказать. Сказать, что вот этот поток взлетел просто бывало, дарэчы, бывали же и некалькі сотень, нават тысяч в месяц. Зараз не так, ну так, поток рэгулюецца, як той казаў. Вот. Але такія крокі не вельмі далёкія, не вельмі шырокія. Ну і Вільня сказала, ну вот мы призначили человека, который будет перамовы, но ёсць пэўныя умовы. Но в дужечках, можно сказать, в контексте, в подтексте сказано, что ну, это максимальные умовы. Это не значит, что они, так сказать, что то так и только так. В этом смысле такой вот гнуткую дипломатию умеешь не только Трамп вести, все умеют, и литовцы так само. Вот. И это не значит, что они будут вот просто стоять на своим, вот так и только так. Ну, поглядим.
Цяжка сказаць, як тут будзе працэс развівацца. Пакуль, прынамсі, пакуль мы бачым, што Літва застаецца самым такім цвёрдым праціўнікам таго, каб ісці шляхам Трампа адносна Беларусі. Ну і на завяршэнне, спадар Юры, пытанне унутранай дымсілаўскай палітыкі. Ці сочыце вы за, як журналіст, я разумею, вы мусіце ўсё ж таки сачыць за вот этим выбарчым працэсам каардынацыйную раду. Наколькі гэта цікава, наколькі гэта застаецца актуальнай, ці можа яна ўжо аджыла сваё, гэта каардынацыйная рада? Як вы да яе ставіце? Ці ёсць сэнс гуляцца ў чарговыя выбары, ці можа лепш пагуляцца ў гульню Мацкевіча? Ведаеце, зразумела вырашаць палітыкам, потому что я могу сказать, да, варта удзельнічаць, это выдатная ідэя, но а чым я за это плачу? Ничем. Вось. А политик, когда он в это удзельнічае, он вкладывает свой потенциал, он вкладывает свою репутацию, он ідзе на пэўныя рызыкі. Вот. И тому, калі политик вырашае, не, мне вот как бы лепш пропустить, то, ему видней. Але тое, что вот атрымалася так, як атрымалася, на мой погляд, это показник все ж таки того, что беларускае грамадства, у тым ліку і в дыяспоры, скажем так, вельмі мягка, не на пад'ёме. Вот грамадскага пад'ёму мы не назіраем. І его, гледзячы па ўсім, не назіраюць, не убачили и политвязни, которые вышли, и Бабарыка, и Колесникова, и не только яны, и Тихановский, и Северынец, и Дашкевич, и той же Мацкевич. Я думаю, что калі б грамадство было в іншай ситуации, в іншым стане, то они бы пошли на эти выборы. При всех, як бы мовіць, там умоўнасці, что это рада нічога не вырашае, и тое, что там, значит, страшная диктатура Латушки Тихановской. Врэшце рэшт, в 2020 годзе, ведаеце, шансаў на перамогу таксама было нешмат. И там была реальная диктатура Лукашенки. Но это ж этих людей не спыняло тогда. А тут... что, рада, куда рада. Вот. И адзінае, что, ведаеце, я разумею все як бы прэтэнзіі да этой рады, але ёсць такое пытанне, а вот, добра, рада кепская, рада, няма пра што размаўляць, а якая іншая пляцоўка? Вот на якой пляцоўцы в умовах эміграцыі, в умовах пераследу жорсткага ўнутры краіны і за межамі краіны, всех этих экстрэмісцкіх фармаванняў, а як можна займацца палітыкай? Добра, не ў межах рады, а як па-за межамі рады? Не ведаю. Я не палітык, можа палітыкі ведаюць. Дай Бог, будзем спадзявацца, што яны ведаюць. Справа ў тым, што калі, напрыклад, в мінулых выбарах была ўсё ж таки такая, ведаеце, выразная сутыкненне пэўных падыходаў. Зараз, у сувязі з тым, што і фракцыя Егорова Прокоп'ева на выбары не пайшла, то я не ведаю, а як бы, ведаеце, оно такое каструбаватае пытанне, но оно часам по сутнасці. Пра што гэтыя выбары? Пра што тыя выбары можна было понять, можна было зразумець. А пра што гэтыя? Там было, так бы мовіць, больш жорсткі курс, больш мягкі курс, які в свой час як бы Егораў вельмі выразна сфармуляваў. Скажем так, падтрымка Тихановскай, некае как бы дыстанцыяванне яе, там апанаванне яе. Было некае сутыкненне падыходаў. Пра што гэтыя выбары? Я не ведаю. Можа, пакуль што... У чым пазіцыя, скажем, блоку Латушки, я разумею. У чым пазіцыя других, так, ведаеце, в двух словах. Скажите, пра што? Пра што Латушка, я разумею. Пра што астатнія? Я не ведаю.
і заўважце, гэта гавора палітычны аналітык і чалавек, які сочыць уважліва і паглыблена за гэтымі працэсамі. А што тады казаць пра шараговых беларусаў? Да, это про что? Як бы ну не, ну паглядзім, можа быть, кампанія пойдзе далей, будуць нейкія дэбаты, дыскусіі. Но мне здаецца, что все-таки вот это вот супрацьстаяние, которое тогда, ну, супрацьстаяние, спаборніцтва, конкуренция, она была, ну, як бы она была по сутнасці, она была як тое, што ёсць в грамадстве. Теперь самые такие яскравыя фігуры гэтага падыходу другога, адрознага ад падыходу і офіса, і кабінета, ну, они просто спасавалі, они просто сказали, мы в этой гульне не гуляем, мы в эту гульню не гуляем. Ну, поглядим, в какую іншую они будут гулять. Но какого-то іншага, як бы вот сэнсавага стрыжня этих выборов, ну, я не бачу. Я выбачаюсь перед удзельнікамі, вельмі шаноўныя людзі, но можа, яны скажуць, у чым это. Але вот ведаеце, что такое маленькая цікавостачка, что як у папярэдніх выборах у Координацыйную раду трэцяга склікання, так такое ўражанне, что і ў гэтых выборах таксама удзельнічае один чалавек, Анжеліка Мельнікова. Правда, тады яна удзельнічала асабіста у складзе каманды, у складзе спіса латушкі, а зараз яна неяк так троху апасярэдавана удзельнічае, але вот праз вось гэтыя, ці то гэта ўкіды, ці то это адмысловая такая вот гульня, але вот выборы пачаліся і з'явіліся фоты со спортзала, выборы тут как бы на новым этапе знаходзяцца, з'явілася інфармацыя про яе кватэры, такое адчуванне, что вот яна таксама у гэтым выбарчым працэсе бярэ у пэўны удзел. Ну, я думаю, что в дадзеным выпадку бярэ не яна, а бяруць, так бы мовіць, людзі ў пагонах. Ну так, яны в этом удзельнічаюць, яны спрабуюць на это ўплываць, причым як бы в дадзеным выпадку незалежна ад таго, яна ахвяра, яна там як бы там за стенку КДБ насамрэч знаходзіцца, а это все как бы спектакль, ці яна як бы там, я не ведаю, чалавек, які, ну, что-то в жыцці пераглядзеў, ці третий вариант, что она просто, так сказать, чекист майор разведки и прекрасный семьянин, что называется, давний агент. Но справа в тым, что по сутнасці для того, каб ацэньваць тое, что адбываецца, это не мае значения. Да, спецслужбы, беларуская ўлада маніпулююць грамадскім працэсам. Тым ліку грамадскім працэсам за мяжой в эміграцыі. Да, пры дапамозе вот этого вобразу Мельниковой. Так, ну да. И как бы, что они на это надто паўплываюць, што ведаем, не ведаю. Магчыма, яны спадзяюцца на это. Магчыма, яны спадзяюцца, напрыклад, падарваць пазіцыі латушкі. Магчыма, у гэтым іх план. Хаця яны могуць, як бы, ведаеце, прылічыцца ў тым сэнсе, што калі яны будуць вялікі шум падымаць вот вакол этого выпадку Мельниковой, они могуць забяспечыць явку. И насамрэч реакция может быть адваротной. Ну, это, ведаеце, это не параўнальная як бы ситуация, але ну так бывает, когда на выборы, скажем, вот супраць того же Мадзьяра на угорских выборах, ну, довольно подступные такие были там и зливы, какие-то там сексуальные скандалы, ну и что? Он перамог. Вот. И в этом сенсе не факт, что, умоўна кажучы, раздзьмуванне вот кейса Мельниковой, оно так пашкодзіць и выборам, и латушку, як бы не наадварот. Ну, а там люди працуюць, ну что ж, они ж, так сказать, не боги гаршкі абжигаюць, як той казаў. Ну, люди на працы, так сказать,
пагоны, месца яшчэ для зорачак ёсць, як бы, ну што ж, Ну а зорачки самі сабой не зваляцца, трэба ж нешта рабіць. вот, и тому трэба придумлять вот что-то такое, вот какую-то такую, так сказать, какие-то такие трюки. Не атрымаецца, так не атрымаецца, ну что ж. Ну зато люди работали, заробак атрымлівалі, Да. ну як мінімум. Дзякуй вялікі, развітваемся на сёння с нашим выдатным палітычным аглядальнікам радыё Свабода Юрыем Дракахрустам. Яшчэ раз нагадываю, подписывайтесь на YouTube канал Свабода Прэміум. Ну и безумоўна не забывайте про YouTube канал Еврорадыо. Ставьте падабайки, натискайте на звоночек, расширвайте и сачыце за нашими и Юрыя стрымамі и эфирами. До сустрэчы, жыве Беларусь. Всего.